удар, кідок, блакіроўка. Хто больш ведае аб прыёмах адзінаборстваў, як не байцы ММА і майстры тайскага бокса. Вядомы беларускі трэнер Антон Рыбчонак на прыкладах паказвае хлопцам, як не даць сабе ў крыўду і абараніцца ад нападу. Ва ўлукаўскай спецшколе 165 дзяцей, якім асабліва патрэбныя увага і клопат дарослых. Амаль палова сіроты і тыя, хто застаўся без апекі бацькоў. Сваю падтрымку ім заўсёды гарантуюць сталічныя байкеры. Клуб Мінск Чаптер Беларусь Хок, даўнія сябры выхаванцаў і адміністрацыі установы. Выхаванцаў чакалі паказальныя выступленні падраздзяленняў спецназа і займальная спартакіяда. Больш за ўсё дзятве спадабалася актыўная зарадка на батутах. Госці прывезлі і салодкія падарункі, каб разам адзначыць дзень нараджэння мотаклуба. Сяброўства мінскіх байкераў і школы доўжыцца шмат гадоў. Кожная сустрэча асаблівая па тэматыцы і актыўнасцях. Планаў на цёплую пару года ўжо шмат, пакуль іх трымаюць у сакрэце.